Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Літаратурная старонка». Мір вам, паважаныя слухачы, разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы па абодвух берагах рэчкі. Жыццё складаная рэч. У апошнія гады стала цяжка ўсім. Каранавірус, палітычныя падзеі, вайна ва ўкраіне, араба-ізраільскі канфлікт. Гэтыя глобальныя праблемы сталі быццам кругамі на вадзе. Ніяк не супакоіцца чалавечы вадаём. Сем'і падзяляюцца, бацькі і дзеці не разумеюць адно аднаго, частка беларускага грамадства апынулася за мяжой, спрэчкі паміж украінцамі, беларусамі, расейцамі, не існуе дарослай дыскусіі. Вайна ў сэрцах, вайна на вуснах. Вырасла сцяна, з'явілася мяжа, граніца. Тое, што раней было натуральным, сёння стала немагчымым. Чаму сябры раптам сталі ворагамі? Чаму тэрыторыі апусцелі? Чаму ранейшыя месцы прыцягнення сталі месцамі страху? Не скажу, што наступнае апавяданне стане адказам на ўсе гэтыя пытанні. Хутчэй яно ўздымае ці нагадвае праблему. Назавем яго актуальным. Яно належыць беларускаму таленавітаму аўтару Змітраку Бядулі. Яно было напісана ў 1928 годзе. Не памылюся, калі скажу, што гэта боль аўтарскага сэрца пад назвай «Па абодвух берагах рэчкі». Запрашаем паслухаць і падумаць. Вёска Чаромха на адным баку рэчкі, а вёска Баравікі на другім. Заўсёды на рэчцы чуваць быў людскі гоман, звінелі дзіцячыя галасы з абодвух вёсак. Дзеці прыбягалі сюды коўзацца. Хто да лапцей прывязваў драўляныя палазочкі, хто прымайстроўваў канькі з жалезных абручоў, а хто слізгаўся на лапціках. Усё роўна было добра і весела. Па лёдзе былі пратораныя шкляныя дарожкі, якія блішчэлі дзіўнымі люстэркамі. У зімовыя сонечныя дні дзеці слізгаліся па лёдзе, мільгалі маленькім атрадам ад затокі да затокі, ад лукі да лукі, і звон дзіцячага смеху разлягаўся навакол. Блішчэлі радасныя вочы, палалі дзіцячыя твары. У гэтых гульнях дзеці вёскі Чаромхі мелі свайго атамана Сцёпку, а хлопчыкі вёскі Баравікі свайго правадыра Янку. Часам пад камандай сваіх начальнікаў дзеці гулялі ў вайну, закідвалі адны адных снежкамі, агналіся адны за аднымі на шліфаваным лёдзе. Па абодвух берагах рэчкі, па гладкім, пухкім снезе было пратоптана і дарослымі, і малымі шмат сцежак. Быў пратонтаны не адзін зімнік, санныя дарогі, на якіх па лазы вясковых санах гралі снежныя бадзёрыя песні. А ўлетку па абодвух баках рэчкі разгортваліся сенажаці гаспадароў вёсак, Чаромхі і Баравікоў. На чаўнах часта сустракаліся на рэчцы Сцёпка з Янкам. Яны памагалі сваім бацькам рыбу лавіць. Цяпер гэта рэчка пагранічная. На адным баку бальшавіцкая варта, на другім белапанская. Вёска Чаромха засталася ў палякаў, Баравікі ў нас. Лёд, як стане на рэчцы, дык усю зіму ніякая чалавечая нага па ім не ступіць, нібы ў рэчцы пад лёдам падведзены страхотныя міны. Дзіцячы смех не звініць на лёдзе, а сялянскія калматыя конкі не праводзяць па снежных абшарах прыбярэжжа ранейшых зімнікаў. Не можна, не дазволена, граніца. А ўлетку, у часы сенакосу, па абодвух баках рэчкі звіняць косы, косяць баравічане
і чарамчане. Хоць блізка ім, суседзям, бачыць праз рэчку адны адных, пазнаюць старых сяброў, але гаварыць між сабою нельга. Граніца. Падыдзе касец да рэчкі, набярэ збан вады, зірне на другі бок, пільна глядзіць у твар суседа або сваяка на тым баку і маўчыць. Граніца. Толькі птушкі вольна пералятаюць праз граніцу. Калі глянеш уздоўж рэчкі, дык імжыцца даль лугоў і хмызнякоў. Спачатку даль перарэзваецца срэбным поясам рэчкі, а ў далёкай адлегласці яна зліваецца ў адно і граніца затушоўваецца, тоне ў дымчатай каламутнасці вокагляду. У часе сенакосу часта бачылі адзін аднаго ранейшыя таварышы – Сцёпка і Янка. Эх, каб кінуцца ў рэчку ды пераплысці да Сцёпкі, думае Янка. Здаецца, пераскочыў бы гэтую рачульку, каб з Янкам пагаварыць, думае Сцёпка. Граніца. З аднаго і другога боку ходзяць пагранічнікі, сочаць за касамі. Не можна нават гукнуць адзін аднаму. Сцёпка і Янка ўжо дарослыя дзецюкі, добрыя касы. Адно і тое самае сонца грае на іхніх косах, раскідвае белыя іскравінкі. Косы як бы перамігваюцца між сабою. Янка глядзіць здалёка на Сцёпку. Сцёпка міргне Янку левым вокам, але гукнуць адзін аднаму нельга. Граніца. Маўчаць касцы. Кладзецца ціха пакос за пакосам, без жартаў, без гутарак, без песень. Не можна тут голасу падняць. Граніца. Сцёпка не ведае, што Янка ўжо на рабфаку. Янка добрая і старанна вучыцца. Янка будуе новае жыццё. Ён камсамолец. У вёсцы Баравіках ёсць школа, хата-чытальня. Янка пільна сочыць за газетнымі весткамі. Яго вельмі цікавіць, што там робіцца. Аднаго разу ў газетах прамільгнула вестка «Новы працэс беларускай грамады». Пад такім загалоўкам сярод іншых арыштаваных і катаваных у польскай турме ёсць яго таварышы дзіцячых гульняў Сцёпка Краўчук з вёскі Чаромхі. 5 гадоў катаргі. У сэрцы Янкі нешта кальнула. Ён успомніў у гульні на рэчцы, коўзанне па гладкім люстраным лёдзе. Спачатку ў яго вачах бліснулі слёзы. Не выпадае так рабфакаўцу, камсамольцу. Разнюніўся, як баба, усё роўна. Янка да скрыгату сцісквае зубы. Вочы высахлі, гарачыя, злосныя. Смелыя думкі тояцца ў яго сэрцы. На складаныя пытанні няма лёгкіх адказаў. Аднак гэта зусім не значыць, што іх не трэба шукаць. Гісторыя сведчыць, што калі людзі адмаўляліся ад Бога, гарады пусцелі. Калі звярталіся да Господа, аднаўляліся. Пустыня ператваралася ў квітнеючы сад. Можа, сутнасць кожнай нашай маленькай ці вялікай праблемы, сценаў і забораў, чалавечых напружанасцяў трэба шукаць на тэрыторыі ўласнага сэрца. Звычайна, такія пошукі скончваюцца разуменнем. Нам патрэбна Евангелле. Сітуацыя змянілася, але не чалавечае сэрца. Яшчэ падчас свайго зямнога жыцця Ісус заклікаў людзей да жывых адносінаў з жывым Богам. Ягоны заклік можна агучыць і сёння. Споўніўся час, і наблізілася валадарства Божае. Навярніцеся і верце у Евангелле. Тады не будзе мяжы паміж Богам і чалавекам. І ёсць верагоднасць, што яна знікне і паміж чалавекам і чалавекам. Па сцяжынцы роснай, ясным ціхім ранкам, сінявокі хлопчык удалечынь спяшыць. За радзімай вёскай, за сядзібы ганкам, дзіўнымі
спадзяюся, у неба шлях ляжыць. Беларусь, старонка, Бог цябе кахае, павярнісь да Бога, кінь цямніцу слёз. Песня льецца звонка, у неба узлятае, дух заве ў дарогу, каб народ узрос. Сонечны праменьчык хлопчыка сустрэне, зайчыкам пяшчотным блісне ліж волос. Радасці агеньчык, гэтае здарэнне, тварык прасвятлее, хлопчык бы подрос. Беларусь, сторонка, Бог цябе кахае, павярнісь да Бога, кінь цямніцу слёз. Песня льецца звонка, неба узлятае, дух заве ў дарогу, каб народ узрос. І ў вачах блакітных шчасце разліецца, дзіўнай птушкай песня у неба паляціць. В травах аксамітных ручаёк смяецца, з кветачкі на кветку пчолка там жужжыць. Беларусь, сторонка, Бог цябе кахае, павярнісь да Бога, кінь цямніцу слёз. Песня льецца звонка, неба узлятае, дух заве ў дарогу, каб народ узрос. Беларусь, сторонка, Бог цябе кахае, павярнісь да Бога, кінь цямніцу слёз. Песня льецца звонка, в неба узлятае, дух заве ў дарогу, каб народ узрос. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.